У чым логіка ў развязу, калі ён забараняе беларусам везці праз мяжу будаўнічыя тавары, унітазы і абутак? Ці можна пераканаць рэжым Лукашэнкі змяніць сваю палітыку пагрозай закрыць рух грузаў праз мяжу з Польшчай? Пра гэта ды і іншае мы пагутарым у праграме «Пік свабоды». З вами Алексей Знаткевич. І наш сённяшні госць, намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, сябра Каардынацыйнай рады Артём Брухан. Артём, добрый дзень. Добрый дзень. Днямі у вас была сустрэча ў Міністэрстве інфраструктуры Польшчы, і пра гэтую сустрэчу мы больш падрабязна пагутарым пазней, але я хацеў бы працытаваць з інфармацыі пра яе агенцтва «Позірк». Яно цытавала кіраўніка дэпартаменту міжнароднай супрацы міністэрства Марціна Жышэвіча, які сказаў, што апошнія санкцыі ў развязу супраць рэжыму Лукашэнкі будуць прымяняцца абачліва, каб не нашкодзіць добрасумленным беларусам, якія працуюць на еўрапейскім рынку. Гэта канец цытаты. Але вось апошнімі днямі беларусы, якія едуць праз мяжу, ім даводзіцца здаваць свае пакупкі, і польская падатковая служба патлумачыла, што паводле новых правілаў, паводле новых санкцый ў развязу, яны цяпер пашыраюцца на фізічных асобаў, і беларусы не могуць увозіць і вывозіць шмат якія тавары. Вось на вашу думку, гэтыя новыя правілы, яны адпавядаюць этой ідэі не нашкодзіць добрасумленным беларусам? Калі паглядзець з самага пачатку, безумоўна, што гэтыя санкцыі яны прыняты Еўрапейскім Саюзам, і калі прадстаўнік польскіх уладаў казаў пра тое, што яны не будуць, так бы мовіць, тлумачэнне гэтых санкцыяў, яно не будзе пашыральнае, то бок яны не будуць іх узмацняць, будуць іх выконваць менавіта так, як прапісана ў дакументах Еўрапейскага Саюзу. То бок яны імплементуюць тое, што прынята, той санкцыйны пакет, які прыняты рашэннем усіх краінаў Еўрапейскага Саюзу. Справа ў тым, што рашэнне, якое прынята, санкцыйны пакет, які прыняты, ён, па сутнасці, мае некалькі накірункаў, і вось тыя санкцыі, якія закранаюць фізічных асобаў, на жаль, мы не прымаем санкцыі, мы не ўводзім санкцыі, мы толькі прапаноўваем. І вось з нашага боку такіх прапаноў, якія прапісаны ў гэтым санкцыйным пакеце ў дачыненні да фізічных асобаў, канешне ж, не існавала, не было. Наша каманда такога не прапаноўвала. Але, на жаль, сітуацыя палягае такім чынам, што нам трэба разумець кантэкст. І кантэкст, ён дастаткова жудасны. У рэгіёне ідзе вайна. Вайна з выкарыстаннем зброі, калі ракеты ляцяць у дзіцячыя лекарні, калі фактычна эскалацыя адбываецца. І вось сітуацыя, калі Беларусь з'яўляецца саўдзельнікам в этой вайне, у гэтай агрэсіі, у замежным эстаблішменце, заходнім эстаблішменце, таксама ў разуменні грамадства еўрапейскага, ўсё ж такі Беларусь з'яўляецца суагрэсарам рэжыму Лукашэнкі. Таму тыя санкцыі, якія вводзяцца ў дачыненні за саўдзел, менавіта саўдзел у вайне, яны дастаткова жорсткія, і па сутнасці адбываецца крокі ў напрамку гарманізацыі санкцый да якой, як і у дачыненні да Расійскай Федэрацыі. Таму, канешне же, казаць пра тое, што польскія ўлады робяць так, як яны запланавалі, таму што гэта іх план, не, гэта ўсё ж такі імплементацыя рашэння агульнага еўрапейскага звязу. І, дарэчы, галоўным лабістам такіх санкцый, хутчэй за ўсё, будзе той бок, які непасрэдна прымае ўдзел у вайне. Я думаю, што дастаткова вялікі ўплыў на прыняцце тых ці іншых санкцый усё ж такі мае Украіна. Таму што ў ёй ёсць прадстаўнікі, удзельнічаюць яе прадстаўнікі ў санкцыйнай групе Макфола і Ермака. Яны больш за ўсё маюць уплыву і прапаноўваюць тыя ці іншыя санкцыйныя захады ў дачыненні да Расіі, так і да рэжыму Лукашэнкі. Тэарэтычна санкцыі мусяць спрыяць таму, каб не ўзмацняўся прамысловы патэнцыял Беларусі ў тым ліку і Расіі найперш, і асабліва ў тым аспекце, каб не было магчымасці вырабляць нейкія тавары падвойнага прызначэння, каб гэты патэнцыял менавіта ваенны не павялічваўся. Але сярод тавараў, якія забароненыя пашыраным спісам санкцыяў, якія введзеныя 29 чэрвеня,
Ёсць, напрыклад, унітазы, ёсць будаўнічыя матэрыялы, ёсць шпалеры, абутак, шмат яшчэ што. На вашу думку, вы разумееце логіку еўразвязу? Я разумею, што польскія ўлады не прымалі гэтых санкцый. Тут хутчэй, ці разумееце вы логіку еўразвязу, калі ён ідзе на такія крокі? Ведаеце, я разумею гэтую логіку, але пагадзіцца з ёй не магу. Вось. Разуменне логікі дастаткова простае. Галоўная мэта зрабіць так, каб удзел у вайне быў дастаткова дарагім, да, для ўсіх удзельнікаў гэтай вайны. То бок і да Расіі, і да рэжыму Лукашэнкі, каб гэта было дастаткова цяжка і складана. Не толькі прамыслова, але ў цэлым эканамічны ціск, з'яўленне эканамічных праблемаў, незадаволенасць грамадзян. Вось я думаю, логіка прыняцця рашэнняў, яна таксама палягае і на гэтым. Зразумела, што нельга класці ў адзін кошык беларускае грамадства, якое выступіла супраць вайны, якое выступае за дэмакратыю, і расійскае грамадства, якое падтрымлівае вайну і з'яўляецца фактычна тым грамадствам, якое хоча гэтай вайны, будзе весці і плануе весці да перамогі. Вось у іх разуменні. Але вось беларускае грамадства не нясе такой адказнасці, як расійскае, але заходнія палітыкі, яны же заўсёды кіруюцца сваімі палітычнымі інтарэсамі. Ім дастаткова прасцей уводзіць такога кшталту санкцыйныя пакеты, каб паясніць свайму грамадству, чаму мы зрабілі вось так. Таму што Лукашенка суагрэсар, таму што ён саўдзельнічае ў гібрыднай агрэсіі на мяжы Еўрапейскага Саюза. Гэта таксама не трэба забываць. І вось як яго, умоўна кажучы, наказаць? Вось у гэтым сэнсе такім чынам і ўводзіцца санкцыйнае абмежаванне. Вось. Таму, калі мы будзем глядзець з такога пункту гледжання, можна пагадзіцца, што логіка ў гэтым ёсць. Але я пагадзіцца з гэтым, на жаль, не магу, таму што галоўнае, каб у заходніх палітыкаў было разуменне таго, што беларускае грамадства гэта не расійскае. Аднак, давайце яшчэ вось пра што абмяркуем. Удзел у вайне, суагрэсія ў вайне, удзел у суагрэсіі, удзел у вайне, яно адбываецца зараз не вайсковым чынам. І вось якім чынам Украіна ці заходнія краіны могуць гэтаму супрацьдзейнічаць. І вось адзіны інструмент, які зараз ёсць, гэта інструмент санкцыяў. І раней ці пазней вайна скончыцца. Будуць перамовы. І вось гэтыя санкцыі, якія зараз уведзены непасрэдна за саўдзел у агрэсіі, яны будуць хутчэй за ўсё зняты. Але пакуль Украіна не адказвае на саўдзел у агрэсіі ударамі дронаў па аб'ектам на тэрыторыі Беларусі, напрыклад, вайсковым аб'ектам, якія дапамагаюць Расіі ў вайсковым плане. І вось гэта тая цана, на жаль, якую наша грамадства павінна плаціць за тую палітыку, якую праводзіць рэжым Лукашэнкі. Таму што галоўная адказнасць павінна быць не на грамадстве, якое выступіла супраць яго, а ўсё ж такі на рэжыме Лукашэнкі, на ім асабіста. Але вось сітуацыя складваецца зараз такім чынам, што менавіта ён і яго дзень, яго палітыка прывяла да ўдзелу ў суагрэсіі. Вось у чым вось гэтае пытанне. Але зараз, на жаль, магчыма, я думаю, частка грамадства пагадзіцца з тым, што трэба, можа, пацярпець, не купіць ці тэлефон, ці то тэлевізар, каб потым чыпы з гэтых рэчаў не ўбудоўваліся ў ракеты Х-101, напрыклад, якія прылетаюць у Ахмадзет. Я хацеў вас спытацца, вы працавалі ў берасцейскім аблвыканкаме, доўга жылі ў Берасці, вы ведаеце сваіх землякоў. На вашу думку, сапраўды многія людзі зразумеюць, што вось вінаватыя у гэтай сітуацыі менавіта ўлады, менавіта рэжым Лукашэнкі, а не развяз. І калі гаворым мы пра мабільныя, з якіх можна дастаць чыпы і тэарэтычна іх для чагосьці выкарыстаць, але вось чалавек, ён ездзіў, вазіў праз мяжу тыя ж будаўнічыя матэрыялы, тыя ж шпалеры ці унітазы нават, да? І вось вы думаеце, што такія людзі зразумеюць, што гэта плата, тое, што ён ці яна не можа гэта рабіць, гэта плата за тое, што на Беларусь, прынамсі, пакуль не ляцяць ракеты і не наносяцца па ёй удары. Я думаю, што такога разумення ў гэтых людзей у большасці, канешне, не будзе.
Але гэта справа і медыяў, і палітыкаў, у тым ліку казаць пра сутнасць сітуацыі і казаць пра тое, чаму адбываецца так, а не інакш. Вось я думаю, гэта ўжо справа дэмакратычных палітыкаў, людзям казаць пра тое, што вось хто нясе галоўную адказнасць, рэжым Лукашэнкі, і тыя вось гэтыя складанасці, якія зараз адбываюцца, у іх вінаваты не Еўропа, не Еўрапейскі Саюз, не Польша. Гэтыя складанасці адбываюцца менавіта праз дзеянні Лукашэнкі, таму што ўсё ж такі, давайце успомнім. Вайна пачалася ў лютым 22-го года, паўнавартасная агрэсія ў дачыненні да Ўкраіны з тэрыторыі Беларусі. У Лукашэнкі было дастаткова часу, каб адбудавацца ад гэтай сітуацыі. Сказаць, ну так, я там штосьці, але я бы не хацеў быць саўдзельнікам. Але ён падкрэслівае кожнага дня, што мы з Расіяй разам, што я дапамагаю, што я максімальна уключаны ў гэты працэс. Напрыклад, той же Казахстан, так, магчыма, праз яго далей праходзіць там нейкія шляхі абыходу санкцыяў, але публічна, палітычна, на міжнароднай арэне яны заяўляюць, што мы прытрымліваемся тых санкцыяў, у якіх прымае Еўрапейскі Саюз і Злучаныя Штаты Амерыкі ў дачыненні да Расіі. То бок яны артыкулююць, што ім гэтая вайна не блізкая, яны не саўдзельнікі, не хочуць гэтага. Лукашенко жа ў сваіх палітычных заявах фактычна ён ніколі не робіць акцэнта на то, што ён не хоча ўдзельнічаць у вайне, а наадварот падкрэслівае гэта. Ну і так ці інакш, калі ў цябе было 2 гады, каб адбудавацца ад гэтай сітуацыі, каб прадэманстраваць, што ты хочаш змяніць сваю палітыку, але гэтага ты не робіш і толькі эскалюеш сітуацыю на мяжы. Ну вось заходнія палітыкі і тыя людзі, якія прымаюць рашэнні па санкцыйных пытаннях, ну яны павінны былі неяк адрэагаваць, і на жаль, вось гэта адбываецца такім чынам і адбіваецца на беларусах, адбіваецца так. Таму я думаю, што вельмі важна ў перспектыве паспрабаваць наладзіць вось працу, каб данесці нашым партнёрам, што вось такія абмежаванні менавіта да беларусаў, ну, трэба ці то перагледзець, ці ўнесці нейкія змены. Магчыма, падумаць пра тое, каб выкрэсліць слова фізічных асобаў, напрыклад, ці то зменшыць гэты велізарны пералік. Але гэта таксама праца, ўжо наступныя крокі, але пакуль вось сітуацыя выглядае такім чынам. Вы сказали на пачатку, што ну, гэта не ініцыятыва Польшчы, што гэта рашэнне развязу, але я так разумею, што ў Польшы ўсё ж такі ёсць нейкая магчымасць рабіць гэта альбо больш жорстка, альбо больш мякка. Ўсё ж такі польскія ўлады, калі яны праводзяць гэтую санкцыйную палітыку, яны ў значнай ступені маюць нейкія здольнасці і патэнцыял гэта па-рознаму імплементаваць. На вашу думку, ці можа быць звязана тое, што ну, санкцыі ввялі 29 чэрвеня, а 4, наколькі я разумею, ліпеня пачаліся вось гэтыя новыя увядзенне гэтых новых правілаў на практыцы. І ці можа гэта быць звязана з тым, што пасля так званай амністыі, калі частку палітвязняў невялікую зусім выпусцілі па памілаванні, не выпусцілі тых, ад каго патрабаваў польскі бок? Гэта такое, ведаеце, комплекснае пытанне, вось у вашым пытанні адразу некалькі. Вось. І калі пачнем з першага базавага тэзісу, што наколькі Польша можа ці то мацней выконваць гэта, ці то слабей, я бы ўсё ж такі сыходзіў з кантэкста гібрыднай агрэсіі, якая адбывалася дагэтуль, і з кантэкста таго, што, як вы кажаце, ну вось дыпламатычныя перамовы прэзідэнта Польшы Дуды з Кітаем, ну вось яны адбыліся. Мы бачым нейкія крокі. Я не хацеў бы спекуляваць, адбылося гэта таму, што ці то Польша размаўляла з Кітаем, ці то па іншых прычынах, ці то, магчыма, праз тое, што адбыліся на некалькі дзесяткаў гадзінаў больш шчыльны падыход у кантролі транзіта чыгуначнага. Але так ці інакш, калі мы разглядаем вось гэтую сітуацыю, то польскі бок усё ж такі пакуль не атрымае такога яснага меседжу пра тое, што міграцыйны крызіс цалкам спыніўся, што больш такіх планаў няма, што, магчыма, і далей будзе адбывацца вызваленне палітвязней, палітзняволеных,
якіх цікавіць польскі бок, магчыма, сітуацыя можа змяніцца. Але давайте памятаць, заўсёды палітыкі, заходнія палітыкі, яны кіруюцца інтарэсамі сваімі і свайго грамадства. І вось польскае грамадства, ўсё ж такі яно зараз глядзіць на сітуацыю на мяжы з Беларусю, ну, пасля таго, як быў забіты малады вайсковец на мяжы, гэта ўсё ж такі, ну, не толькі пабудзіла польскае грамадства, але ўзрушыла. Ведаеце? І калі зараз вельмі паслабляць усё, што там адбываецца, а калі былі прыняты еўрапейскім звязам санкцыйныя падыходы, гэта можа быць успрынята ў нейкай ступені, ну, нелагічна. Таму я думаю, што тут гэта ўсё ж такі першую чаргу палітычнае пытанне. Але калі сітуацыя можа змяніцца, калі мы будзем бачыць, што міграцыйны крызіс, ну, знік увогуле, што не прыязджаюць. Я ж думаю, што польскія там спецыяльныя службы яны ведаюць, дзе размяшчаюцца і прыкладная колькасць мігрантаў у Беларусі. Калі яны пабачуць рэальныя крокі, вось тады, магчыма, будзе сітуацыя змяняцца. Але пакуль кантэкст ўсё ж такі, ну і глядзіце, ну, тое ж самае, што я казаў на самом пачатку, кантэкст вайны. Ну, вось гэтая жудасная гісторыя пра ўдару па дзіцячай лякарні. І зараз казаць пра тое, што вось нейкі саўдзел у вайне і давайте не так жорстка адносіцца, ну, складана. Таму давайте ўсё ж такі разумець, што заходнія палітыкі заўсёды выбудоўваюць свае рашэнні, прымаюць свае рашэнні з падыходу нацыянальных сваіх інтарэсаў і нацыянальнай бяспекі. Вось. А ў нас свае інтарэсы нацыянальныя. Вы ўжо згадалі вось гэта, што на мінулым тыдні Польшча фактычна перакрыла памежны гэты пераход, чыгуначны тэрмінал у Малашэвічах, і гэта афіцыйна называлася кантрольнымі захадамі, але, ну, на 33 гадзіны фактычна рух грузаў праз мяжу спыніўся. На вашу думку, пагроза спыніць рух грузаў праз мяжу, пра што казаў прэзідэнт Дуда, у тым ліку падчас візіту ў Кітай, а Кітай зацікаўлены ў перавозцы грузаў праз мяжу. Наколькі гэта можа паўплываць на змену палітыкі беларускіх уладаў, на змену крокаў, якія робяць беларускія ўлады? Ну, я думаю, што гэта дастаткова моцныя крокі, якія могуць паўплываць на палітыку рэжыма. І, дарэчы, увогуле, калі мы кажам заўсёды пра санкцыі, мэта же санкцыяў гэта змяніць палітыку рэжыма. Вось. Ну, вось ён пакуль не мяняў палітыку, таму больш жорсткія санкцыі прымаюцца. Што тычыцца вось перакрыцця чыгуначнага транзіту, ну, гэта не санкцыі, гэта такой захад даволі жорсткі будзе, але так ці інакш ён нясе вялікія праблемы для рэжыму Лукашэнкі. Я бы не казаў пра велізарныя праблемы эканамічныя, яны будуць, але галоўнае ўсё ж такі гэта знешнепалітычнае, таму што такі крок ён закранае вельмі шмат іншых гульцоў. У першую чаргу мы будзем, конечно, з вами пагадзімся, што казаць пра Кітай. Таму што уступленне ў шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва гэта дастаткова такі крок у сэнсе таго, што Кітай кажа, што вось гэтая краіна, гэта наша сфера ўплыву ў нейкай ступені. Гэта перакрыццё, а калі Кітай праводзіць палітыку супрацоўніцтва, выбудоўвае шляхі гандлёвыя з Еўрапейскім Саюзам і артыкулюе, што такіх радыкальных супярэчнасцей з Еўрапейскім Саюзам няма, гэта кажа пра тое, што Кітай хутчэй за ўсё зацікаўлены, каб гэты транзіт шоў, каб адзін пояс, адзін шлях, ініцыятыва, яна развівалася і каб усе зараблялі грошы. Вось. Гэта таксама і закранае, дарэчы, расійскія інтарэсы. Таксама вялікага гульца на беларускім полі. Ну і трэцяе, гэта закранае інтарэсы кантрабандыстаў. Вось чыгуначны транзіт, і гэта вельмі такая каштоўная рэч для гэтых гульцоў. І вось калі іх інтарэсы такіх краінаў, такой колькасці гульцоў закранаюцца, і ўсе яны могуць так ці інакш паўплываць на Лукашэнку, таму гэта эфектыўны можа быць крок. Наколькі рэжым зменіць... Я выбачаюся, але вы гаворыце менавіта, гэта можа быць эфектыўны крок ці пагроза гэтага кроку? Бо ці не здаецца вам, што пагроза тут мацнейшая за выкананне? Пасля таго, як ввесці такія абмежаванні, ну, нават калі іх зрабіць часовымі, гэта можа нашкодзіць і той жа Польшчы самой, і ўвогуле еўразвязу, бо яны атрымліваюць значную частку тавараў з Кітаю праз гэты шлях.
Так, гэтая пагроза працуе, але калі б Лукашенко не быў упэўнены, што Польша гатовая выканаць гэтую пагрозу, а Польша, гледзячы на сітуацыю, якая адбываецца, гатовая. Тым больш гэта ж не проста перакрыццё. Давайце, ніхто ж Польша не скажа, вы перакрылі чыгуначны транзіт. Не, ну яны кантраляваць проста будуць больш шчыльна. Вельмі моцны кантроль. І цяжка будзе іх абвінаваціць у чымсьці, ведаеце. Гэта таксама такі, ну, добры знешнепалітычны, дыпламатычны крок. Гэта ж не перакрыццё. Ну, вось, там Лукашенко таксама любіць казаць, што у нас няма палітзняволеных. Ну, вось, і тут не перакрыццё. Ніякай блакады, ніякага эмбарга, нічога такога. Ну, вось, ну, гэта ж гульня можа ў два бакі быць, ведаеце. Таму вось гэтая пагроза працуе, таму што ёсць разуменне, што яна можа быць выканана. Калі б гэтага не было, Лукашенко бы ні ў якім разе не змяняў бы сваю палітыку. Я хацеў бы вярнуцца да вашай сустрэчы ў міністэрстве інфраструктуры Польшчы. Ці адчувалі вы з польскага боку гатоўнасць прыслухацца да беларусаў і чаго ўдалося дасягнуць? Ведаеце, я казаў бы пра тое, што гэта такая была працоўная сустрэча. Я бы казаў пра тое, што гэта не палітычная сустрэча, дзе нас завяраюць пра тое, што ўсё будзе добра, мы будзем вас падтрымліваць, дапамагаць і гэтак далей. Гэта былі дастаткова канкрэтныя размовы пра канкрэтныя пытанні. Вось. Ну, напрыклад, пашырэнне шэрагу асоб, якім не патрабуецца пацвярджаць сапраўднасць нацыянальнага пасведчання кіроўцы. Ну, вось, там нам как бы чётка, дастаткова асэнсавана сказалі, што ну, вось гэтае пытанне мы можам разглядзець, гэта не супярэчыць заканадаўству, давайце падумаем, як гэта зрабіць. Вось. Што тычыцца там пытанняў вось санкцыйнага пытання, ну вось нас заверылі, але мы как бы разумеем, што ўсё роўна яны будуць выконваць патрабаванні Еўрапейскага Саюзу, ўжо жорсткасць гэтых выкананняў, так, гэта ўжо іншая размова. Ну, то бок, у любым выпадку сам факт сустрэчы і сам факт таго, што чыноўнікі дастаткова, ну, паглыблена разбіраюцца ў сітуацыі і кажуць, што можна рэальна зрабіць, што нельга зрабіць, гэта хутчэй кажа пра тое, што польскі бок зацікаўлены, каб беларусы, якія знаходзяцца ў Польшчы, каб ім менавіта тыя, хто здесь з'явіліся па гуманітарных прычынах, каб ім жыццё не ускладняць, як мінімум, вось, а каб максімум дапамагаць. Ну, вось таксама будзе абмяркоўвацца пытанне, я спадзяюся, яно будзе вырашэнне, гэта вырашэнне пытання з адмовамі ў рэгістрацыі на авіярэйсы па польскім праязным дакуменце. Вось тыя, хто ў Польшы пражываюць, яны ведаюць, тыя, хто атрымалі там міжнародную падтрымку там ці бежанства дакументу, вось гэты праязны дакумент. То бок гэта ўсё такія дастаткова практычныя рэчы, і польскі бок гатовы. Але ёсць рэчы, на якія яны кажуць, што заканадаўства яно забараняе рабіць тыя ці іншыя захады. Таму я думаю, што вось з пункту гледжання такога палітычнага я бы казаў, што ёсць разуменне, але мне больш парадавала тое, што былі рэальна спецыялісты, якія не толькі свае палітычныя мэты спрабуюць дасягнуць, а тыя людзі, якія бюракраты, ведаеце, чыноўнікі, якія рэальна разумеюць, што можна зрабіць, што не. І вось гэтая стрэча хутчэй была пра гэта працоўная сустрэча. Вы заклікалі на пачатку размовы да разумення кантэксту, да разумення таго, што ідзе вайна, Беларусь з'яўляецца суагрэсарам гэтай вайне. Але ад імя Народнага антыкрызіснага ўправлення, вось якім было б вашае пасланне беларусам унутры Беларусі? Што самае важнае беларусы ўнутры Беларусі цяпер павінны разумець і наконт палітыкі развязу, і наконт таго, што робіць Нацыянальнае антыкрызіснае ўправленне? Я думаю, што беларусы ў першую чаргу павінны разумець, што тое, што мы робім, мы ўсё ж такі робім у інтарэсах беларускага грамадства. І што, нягледзячы на то, што кантэкст, магчыма, мяняецца, і ўнутрапалітычны, і цалкам у рэгіёне, але так ці інакш беларускае грамадства, беларусы — гэта наша галоўная каштоўнасць. І пакуль у краіне пануе рэжым, які можа дазволіць сабе арыштоўваць беларусаў за іх думкі, катаваць беларусаў за тое, што яны робяць, вось гэта галоўная пагроза беларускаму грамадству. Усе астатнія рэчы, так, канешне,
трэба разумець, што ёсць і заходнія палітыкі са сваімі інтарэсамі. Але у нас ёсць свае нацыянальныя інтарэсы, і для нас галоўная каштоўнасць гэта беларусы і незалежная Беларусь. І вось калі людзі гэта разумеюць, калі яны да гэтага моманту, а я ўпэўнены, да гэтага моманту хочуць дэмакратыі, ну ім трэба, ведаеце, захоўваць сябе. Вось гэта вельмі важна. Захоўваць сябе, таму што зараз час накаплення рэсурсу. Грамадскага, палітычнага, сацыяльнага. І я думаю, што сітуацыя, калі мы зможам у інтарэсах беларусаў і нашай краіны змяніць і кантэкст, і ўнутраную палітычную сітуацыю, яна адбудзецца. Але вось галоўнае захаваць веру ў тое, што дэмакратыя – гэта то, дзеля чаго патрэбна штосьці рабіць і змагацца, і трымацца. Дзякуй вялікі за гутарку. Нашым госцем быў Артём Брухан, намеснік кіраўніка Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, сябра Каардынацыйнай рады. З вами быў Аляксей Знаткевіч, гэта праграма «Пік свабоды». Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, пастаўце падабайку пад гэтым відэа, падзяліцеся ім і заставайцеся са свабодай.